Вітаю сябры, гэта наступны эпізод майго дэвлогу, у якім я распрацоўваю сваю камп'ютарную гульню. З прошлага відэа прайшло 10-3 або нават 4 тыдні, калі вы гэта глядзіце. Ну і як заўсёды я вам пакажу, што я паспеў зрабіць за гэты час. Калі вам падабаецца гэтае відэа, стаўце лайк, пішыце ў каментарах сваё меркаванне і падпісвайцеся на гэты канал. А мы пачынаем! Ну, як вы памятаеце, у прошлым відэа я скончыў на тым, што я дадаў зарад скачка. Прыкладна так гэта не выглядала. Ну а з новага я пачаў эксперыментаваць з рухам галоўнага персонажа, як ім кіраваць, і вырашыў дадаць вось такі вось баунс, але я яго неяк крыва напісаў, таму ён быў нейкі крывы, вось такія артефакты. Дзіўныя паводзіны вылазілі. Я хацеў, каб ён быў такі скакучы, нейкі як мячык, але потым зразумеў, што мне такое не падабаецца. Пасля гэтага я чамусьці вырашыў заняцца нейкімі дробязямі, проста успомніў пра існаванне цені ў рэальным жыцці і вырашыў дадаць у гульню. Дадаў цень і для самого персонажа, і для капялюша. І вось так вось гэта прыкладна выглядае. Цень застаецца заўсёды злева ад гульца. Ну, у прынцыпе, гэта лягічна, бо калі мы маем крыніцу святла, якая не рухаецца, ну то чаму цень павінна рухацца? Цень заўсёды знаходзіцца з аднаго боку. Увогуле не ведаю, чаму я вырашыў гэтым заняцца, улічваючы, што, напрыклад, трэба будаваць мапу, або яшчэ нейкія бакфіксы рабіць, але мне проста ў нейкі момант захацелася гэта зрабіць, і я падумаў, ну чаму б не зрабіць? Ну і пасля гэтага прыйшоў момант, в прынцыпе, будаваць мапу. Што я вам магу сказаць? Будаваць мапу мяне выклікае найбольшыя праблемы з усёй распрацоўкі, якую я меў да гэтага. У прынцыпе, калі я раней рабіў да гэтай гульні нейкія міні-гульні, я ніколі не рабіў гульні, у якой трэба будаваць мапу. І таму гэта мой першы досвед у будаванні мапы. І што я вам магу сказаць? Гэта проста катастрофа. У мяне увогуле не атрымоўваецца будаваць мапу. У сэнсе, што я не ведаю, як прыдумваць, што будаваць. Як будаваць цікавыя для праходжання нейкія моманты, якія цікавыя аб'екты. І пасля таго, як я не ведаў ужо, што далей будаваць, я вырашыў дадаць, па-першае, пакойчыкі. Звычайная камера працуе так, што па іксу за гульцом яна не сочыць, але сочыць па ігрыку. Ну а калі гулец заходзіць у вызначаную лакацыю, то яна зафіксавана. Пасля гэтага я вырашыў дадаць платформы, якія рухаюцца. Саму платформу, якая рухаецца, было дадаць вельмі лёгка. Уся складанасць заключалася ў тым, каб гулец на гэтай платформе ехаў, каб мог з гэтай платформы скочыць і каб яшчэ захаваў моменту. Трошкі ў мяне дрэнна атрымоўвалася, спачатку розныя багі вылазілі, але я іх фіксіў, в прынцыпе, ўсё добра цяпер працуе. Платформа рухаецца не толькі з кропкі А ў кропку Б, можна ёй задаць кастамную траекторыю руху. Вось, напрыклад, як вы бачыце у відэа у выглядзе зорачкі траекторыя. Ну і, в прынцыпе, гэта ўсё, што я паспеў дадаць за 3 тыдні. Як заўсёды, падпісвайцеся на мой тэлеграм-канал, спасылка будзе ў апісанні і ў каментарах. Таму, калі вам лянота чакаць наступнага эпізоду на YouTube-канале, я вам раю падпісацца. Усім да пабачэння!